Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – «Дзеці Божыя». Хтосьці дакладна заўважыў, што Новы год – гэта сумнае расставанне са старымі ілюзіямі і радасная сустрэча з новымі. Вядома, у нас ёсць планы. Мы імкнемся палепшыць унутраны свет і жыццё вакол нас. Гэта паўтараецца з года ў год, але не заўсёды штосьці змяняецца. Відавочна, так адбываецца, калі ў сэрцы і ў паўсядзённым жыцці няма Бога. Вось чаму лепш аглядацца на мінулае з падзякай, жыць кожны дзень з верай і глядзець наперад з надзеяй. Дапаможа нам у гэтым адзін тэкст. Першае пасланне Яна, 3 раздзел, першыя 3 вершы. Ён пра Бога, пра хрысціян, пра навакольны свет. Прачытаем. «Глядзіце, якую любоў даў нам Отец, каб нам называцца і быць дзецьмі Божымі. Свет затым не ведае вас, што не пазнаў Яго. Умілаваныя, мы цяпер дзеці Божыя, але яшчэ не выявілася, што мы будзем. Ведаем толькі, што калі выявіцца, дык будзем падобныя да Яго, бо ўгледзім Яго, як Ён ёсць. І ўсякі, хто мае гэту надзею на Яго, ачышчае сябе, бо Ён чысты». Дзіўна, але Святое Пісанне дапамагае нам у разуменні сэнсу. Нам не трэба штосьці прыдумляць, толькі уважліва чытаць. Мне падабаецца выраз Блеза Паскаля. Хто жадае знайсці сэнс Пісання і не бярэ яго з Пісання, той вораг Пісання. Якая ж галоўная думка закладзена ў прачытаных вершах? Сіла любові. Ян спрабуе нас пераканаць, што любоў Бога адрозніваецца ад усяго, што мы раней ведалі і бачылі. Таму хрысціяніну хочацца быць падобным на Яго. З пачатку 22-го года я кожны дзень чытаю Новы запавет. У мяне ёсць нататнік і рубрыка. Яе назва «Падобны на Яго». Я шукаю словы і назіраю за ўчынкамі Хрыста. Яны прыклад для мяне, як мужа, бацькі, пастара. Усё, што Ісус рабіў і казаў, працята любоўю. Чаму Павел і пісаў, любоў – гэта сукупнасць дасканаласці? У сучасным перакладзе напісана «Яна ўсё спалучае і ўсё накіроўвае да дасканаласці». Мы разумеем, веды ва ўніверсітэце і веды на практыцы – розная рэч. Звацца хрысціянінам і быць ім не аднолькава. Казаць і рабіць – не тое ж самае. Дакладна, як і тое, што палова не лічыцца за цэлае, палова сумы толькі частка доўга, палова веры – ненадзейнасць, палова сэрца – здрада. Дзе знайсці сілы, каб ператварыцца з палавіністага чалавека ў цэласную асобу? Як думкі, словы, справы злучыць разам? Першая важная думка, якую падказвае тэкст, гучыць так. Любоў у нас злучае тэорыю і практыку. Глядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб нам называцца і быць дзяцьмі Божымі. Шукаем другую думку. Кожны шчыры вернік стаў дзіцём Божым. Сучаснай мовай кажучы, а якія доказы? Якія дакументы? Дзе той духоўны радзільны дом? Неяк у нас здарылася гутарка з дачкой. Яна спытала, дзе я нарадзілася. Я назваў вуліцу, паказаў месца. Іншых месцаў у нашым горадзе няма. Доказам нараджэння з'яўляецца жыццё. Так і ў духоўным сэнсе. У чалавека ці ёсць жыццё, ці яго няма. Ян трохі раней пісаў пра тое, што Дух Святы ў нас. Больш таго, менавіта Ён дае нам жаданне змяняцца і ўдасканальвацца. Нядаўна я замовіў у адной мастачкі карціну. Адзін з памятных знакаў нашага горада.
Раней я яго бачыў на календары. Зараз пажадаў мець у сябе на сцяне ў кватэры. Я бачыў моцныя адрозненні. Мая карціна выглядала нашмат рэалістычней той, што была на календары. Прайшоў час, узровень майстэрства вырас. Гэта не можа не цешыць пакупніка. Так і з хрысціянствам. Канешне, мы не ператварыліся ў дасканалых людзей. Мы ператварыліся ў тых, якія ўвесь час імкнуцца да дасканаласці. У Брэсцкай крэпасці ёсць адно месца, якое мяне натхняе. Рака Мухавец упадае ў заходні буг. Там ціха, аднак плынь заўсёды цячэ ў адным накірунку. Сітуацыя не змяняецца дзесяцігоддзямі. Не так і ў нашым жыцці. Кожны дзень, месяц і год мы пераконваемся, што, гледзячы ў люстэрка, бачым недасканалага чалавека. Мы зноў і зноў усведамляем свае слабасці. Што дае нам упэўненасць, што аднойчы дух пераможа цела, а вечнае часовае. Веды надзея. Умілаваныя, піша Ян, мы цяпер дзеці Божыя, але яшчэ не выявілася, што мы будзем. Ведаем толькі, што калі выявіцца, дык будзем падобныя да яго, бо ўгледзім яго, як ён ёсць. Другая важная думка, якую падказвае тэкст, гучыць так: любоў да нас робіць нас падобнымі на яго. Гэта натхняе. Тое, што было магчыма Яну, магчыма і нам. Шчыра зычу вам і сабе, сябрэ, не перашкодзіць Богу зрабіць нас падобнымі на яго. Але натуральнае пытанне, які мой удзел у гэтым працэсе, што мне трэба рабіць, каб з'явіўся вынік. Нядаўна я купляў фарш у краме. Жонка прасіла купіць змешаны свініна і курыца. Апынулася, ёсць некалькі варыянтаў: 50 на 50% і 90 на 10%. Дакладных інструкцый не атрымаў, пазваніць не змог. Выбраў 90 на 10. Трэба было 50 на 50. Адзін чалавек скажа адно, другі іншае, трэці штосьці сваё, больш нашага, больш Божага, пароўну. Асабіста я ўсведамляю, што маіх высілкаў заўсёды недастаткова. Працэс сапраўдных пераменаў – гэта Божая ласка. Што мае на ўвазе Ян, калі піша: «І ўсякі, хто мае гэту надзею на яго, ачышчае сябе, бо ён чысты». Яго ці майго ўдзелу павінна быць болей падчас ачышчэння. Простае рашэнне, да якога падыходзіць слова заўсёды. Яго як кіраўніка, мяне як выканаўца. Бо ён дае жаданне і дапамагае з дзеяннямі, пісаў Павел. Калі прасцей, я будаўнік, а ён архітэктар. Апостал Ян піша, што Бог прыклад для пераймання, і гэта нас матывуе, як ён чысты, таму што ён чысты. Кажуць, што рамонт небяспечная справа. Адно чапляе другое. Шпалеры цягнуць за сабой дзверы. Дзверы, столь. І так да бясконцасці. Прыгажосць нараджае прыгажосць. У духоўным свеце ўсё таксама. Калі сустрэў Бога, так хочацца быць падобным на яго. Таму трэцяя важная думка, якую падказвае тэкст, гучыць так: любоў да яго падахвочвае мяне да ачышчэння. Магчыма, хтосьці скажа: не веру. Хтосьці не атрымаецца. Але ў Бібліі і жыцці мы сустракаем прыклады, калі нават немагчымае магчыма. Я бачыў нядаўна розныя відэа. Напрыклад, як мядзведзь выратаваў крумчака, дастаў птушку з вады. Ці як ільвіца выратавала і абараніла маленькага гну. Ці як бабуін выбавіў аленя. Сёння нікога не здзівіш сяброўствам паміж катом і сабакам. Неяк я быў здзіўлены таму, як маленькая мышаня паўстала супраць двух хатніх катоў, і тыя не з'елі пескуна. Мы жывем у свеце інстынктаў, цэтлікаў і стэрэатыпаў. Калі нетлумачальныя адносіны і нават любоў магчымыя сярод жывёлаў, тады што можа зрабіць Божая любоў? Паводле Яна, ператварыць нас у дзяцей Божых. А яшчэ любоў у нас злучае тэорыю і практыку. Любоў да нас робіць нас падобнымі на яго. Любоў да яго падахвочвае нас ачышчацца. Проснулось все кругом, проснулись и цветы, подснежники.
стучит крылом мохнатым мотылек в окно. Природа жила, деревья вдруг оделись листьями. А это значит, к нам пришла весна. Еще зима была, а сердце все надеялось, что заиграют, зажурчат ручьи. И жаворонок песню запоет по-прежнему. Согреет землю теплый луч весны. Луч солнца добра, ярче свети планете. Мы дети Христа, счастливы все на свете. Луч мира любви, ты согревай планету. Мы дети Христа, мы за любовь в ответе. Еще одна весна сиянием небес нас радует. И в капельке росы я вижу целый мир. Сеятеля жест напомнил мне слова Писания. Упавшее зерно на землю пусть растет. А может, у тебя холодной глыбой айсберга душа томится в океане зла. Не уходи, Иисус зовет по-прежнему. Не надо медлить, ведь еще весна. Луч солнца добра, ярче свети планете. Мы дети Христа, счастливы все на свете. Луч мира добра, ты согревай планету. Все люди земли славу Христу возови. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брыжцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас. Праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.